Вітаю, даражэнькія! Зноў мы глядзім прыгажосць. Гэта алея тапалёў побач з сядзібай Сігінеі ў Красках. Але сядзібу мы не паглядзелі бы, бо вакол усё было зачынена. Трэба ў другі раз наведаць. Наперадзе нас чакае сядзіба Багудзёнкі ў Парозава. Так, сядзіба ў закапанскім стылі. І вы адчуваеце, што тут жылі палякі, так?
Уладальнікі на даны момант ёсць. Мо трохі нешта робіцца, але навокал нічога не прыметна. Далей пабачыце Парозава і Лыскава едзем, але гэта ўжо Брестская вобласць. Было все, наверное, для коней предусмотрено. Траіцкі касцёл у Лыскава вельмі прыгожы. Нават на даны момант у такім стане. Нагадваю нейкую маленечкую Італію на Гродзеншчыне. Але не, гэта ўжо не Гродзеншчына, гэта Брэсцкая вобласць. Таму вельмі дзіўна. Так зяе ўжо сонца ў небе не ў марах, так свеціць высокае свету. Маё ж па-ранейшаму сонца ў хмарах, і ў іх ніякога прасвету. Ужо збажына зелянею наўколлі, усё і сяго лета годзіць. Рост гэтак дружна ідзе, як ніколі, пшаніца ж мая не ўсходзіць. Ужо ад шчаслівых салокавых песень садок дзень і ноч не змаўкае, і ў ім адгукаюцца птушкі ўсе ў лесе, мой птах жа маўчыць не спявае. Вясна ўжо расквіцела краскі памалу пад цёплага сонейкай ласкай. У розныя фарбы лугі ўсё прыбрала, мая ж не цвіце яшчэ краска. Дакуль жа прасіць сябе буду, о неба,
З вясною пра ласку такую, паліў я слязьмі даволі ўжо глебу, калі ж плён жаданы збяру я. Гэта быў адзін з вершаў Францішка Карпінскага у перакладзе з польскай на беларускую мову пад назвай «Да Юстыны вясновая туга».